Сегодня 2 кастрычніка 2015 год. Мы находимся у майстэрні студии Артформ, где мы занимаемся со студентами творчестью. Мы говорим про творчесть. Цікаво со студентами займаться творчестью не по программе, а робить некие проекты, у яких кожен би реалізовувався, і як будучи дизайнер, мастак, як чоловік, артист, да? Як спявак. Каб творчасць гэта некая форма живая, гэта не толькі некая вузкая спецыяльнасць, а ўсё ж таки гэта некі вобраз жыцця, некі паводзіны, мастацкія паводзіны. Потому что калі браць артыст, то это артист, артист это мастак. Адкуль гэта такія думкі з'яўляюцца, што будучы сам студэнтам, яшчэ у тым веку, у 20-м, я со сваімі сябрамі, мы вучыліся на Відаўскім худграфе, і там мы займаліся не толькі жывапісам, рисункам, але дуже любілі рабіць капустнікі. Капустнік – гэта такая студэнцкая мастацкая форма тэатра, дзе мы рэалізоўваліся як мастакі-дэкаратары, як рэжысёры, як акторы, як спевакі. Жывая форма. Жывая форма, яна дае магчымасць усім свае здольнасці паказаць і праявіць. Также была организация выставочных проектов. Первый из них это Гаудеамус, это студентская выстава. Гаудеамус игитур, Jóvenes dum sumus. Гаудеамус игитур, Jóvenes dum sumus. Post quondam juventutem, post malestem senectutem, nos habevit humus, nos habevit humus. Vivat Academia, vivat professores, vivat Academia, vivat professores. Vivat membro quadlibet, vivat membro quadlibet, semper sint in flore, semper sint in flore. Пасля якой быў праект арт-сесія, які пачаў існаваць з 92-го года і дагэтуль ён існуе. На гэты проект спачатку я со сваімі сябрамі мы прымалі ўдзел, а потым стаўшы ужо выкладчыкамі мы вазілі сваіх студэнтаў і давялося з'ездзіць ужо і з нясвіжскімі студэнтамі таксама на гэтую выставу, паказаць горад Віцебск, горад Міф, дзе працавалі такія вялікія мастакі, як Марк Шагал, Казімір Малевіч, Лісіцкі і шмат другіх вялікіх мастакоў. І, конечно, уражанне было вялікае, і пасля гэтага тут у Нясвіжы з'явілася думка зрабіць нейкі такі Баухаус, некий провінцыйную такую майстэрню, у якой бы мы самі рэалізоўваліся. І студэнты, з'ездзіўшы ў Вітебскі, паглядзеўшы ўсё жывое гэтае мастацтва, яны атрымалі некае натхненне, і мы ўжо тут сталі рабіць некія новыя такія формы мастацтва і назвалі
нашу імпрезу ми назвали формою такої сполучення слов перформанс і хеппінінг. І у нас отримався такий перхеппін, який ми показували на коляди. Колядний перхеппін, який був по мотивах і сполучення історії, і народних співів, і таких шиковних декорацій з підсвіткою, які все це студенти робили своїми руками і отримали некую такую і едукацію, так, і поширення світопогляду.
Ой,
Ён падышоў, паглядзеў, Ну, я- яму Стасік паставіў печатку, ён адыходзіць, вы адразу ему хоп на шею, все, готово. Смотрите, як тут малыши. Зараз ви убачыце мастацкі прынцып. Ёсць адзін мастацкі прынцып. Праз замочную скважыну убачыць тое, што не бачна ў адчыненую дзвер. Альбо яшчэ гавораць, праз дзюрачку галандскага сыра убачыць Галандзію. Ну і яшчэ шмат можна такіх метафор прывесці. Так вот, у мастацтве галоўны прынцып гэта падглядзець. І вот вы зараз падглядаеце тое, што робіцца ў майстэрні. Арс Лонга. Просим, шановных. Так, зараз вы подглядите, что такое Vita Brevis Ars Longa.
заправными студентами, а заправные студенты спевают Галдеамус. Поэтому вы можете уже войти в эту майстерню на правах заправных дизайнеров, студентов, то посвящали, просто посвящали. А это вы стали дизайнерами студентами. Поэтому зараз ми вас запрошаємо сюди і каб разом з третім курсом і з викладчиками заспівати студентський гімн Галдеамус Вігітур, що в перекладі з латині називається «Да возвеселимся, покуль ми молодые». Прошу. Gaudeamus igitur, Juvenes dum sumus. Gaudeamus igitur, Juvenes dum sumus. Os iucundem juventutem, os molestem senectutem, nos gabebit humus. Nos gabebit humus. Я сподіваюся, що це було для їх дуже цікаво і приємно. І я не відчули себе мастаками у неким великим таким сенсом.